Лукашенко кожны раз вельмі моцна спалохаўся, што з ім можа адбыцца падобнае. У 2008 годзе сам Саакашвілі, я яго добра ведаю, много разоў размаўлялі, тэлефанаваў некалькі разоў Лукашенку і гаварыў, што усімі спосабамі знайти спосаб палепшыць адносіны з Еўропай, каб все ж таки у цябе было два крыла замежнай палітыкі. З Расіяй вядома якое. Паглядзі, што з намі робіць, і з табой могуць зрабіць. Ты мусіш мець падтрымку хоць частковую Еўропы. І Лукашенко пачаў падаваць сігналы. Я гатовы як-то там пачынаць дыялог з Беларусіяй, каб умацаваць вашу незалежнасць, але як адрэагуюць дэмакратычныя сілы. Я казаў, што нармальна адрэагуюць, толькі трэба ставіць умову вызвалення вязняў. І праз пэўны час, праз паўгады пачалося вызваленне і вызвалілі ўсіх вязняў. Але глядзіце, тады, калі Лукашенко спалохаўся. Спрабуе, але так слаба гэта ўсё, таму што яму мешаюць траўмы гэтыя, ён атрымаў у 2020 годзе. І Лукашенко зараз не вызваляе ўсіх, я думаю, што яму проста маральных сіл не хапае, гэты страх падаўляе гэтае жаданне.